Казачка пра прадпрымальніка Пятра, пра казу і пра каляды. Гэтая казачка пра часы даўнія, старадаўнія. Было гэта так даўно, што ніхто не памятае калі. А казачку гэту мне расказала сама каза на мінулыя каляды. Жыла ў тыя даўнія часы каза. Залатыя рожкі, тоненькія ножкі, мягкая паўсцінка ды шэрая спінка. Нястомная яна была. Штодня раненька ўставала, сонца клікала, ды па зямлі нашай скакала. Ого-го, козажы, ого-го, серай, не ходи, козажы, в чистое поле, чистому поле. А там, дзе каза ходзіць, жыццё родзіць. Дзе каза нагой, там бульба капой. Дзе каза рогам, там жыта стогам. Да чаго каза дакранецца, тое абуджаецца. З рана і да позняй ночы скакала наша козачка, жыццё памнажаючы. Ужо і Соніка стоміцца, ды кажа: «Козачка моя, козачка, пойдзем спаць, стамілася я». А каза Соніку адказ: «Так, пойдзем, адно заскочу ў садок, каб яблачкі ўрадзілі». «Ну?» – пытаецца Соніка. «Цяпер усё?» Так, толькі на рэчку загляну, каб рыбкам што есці было». Таму доўгія ў тыя часы былі дні і каротенькія ночкі. Толькі ляжаш спаць, а ўжо ранак. Ад таго цёпла на нашай зямлі было. Увесь час толькі лета, а зямля радзіла нават параўнаць няма з чым. Ого-го, серай, не ходи, козажы, в чистое поле, чистому поле. І жыў тыя часы Пятро. Слаўны быў гаспадар. Гандлем займаўся, добра ўмеў гандляваць, бо пераканаць мог любога. Добра ўмеў размаўляць па-беларуску, а да таго ж і на чужых розных мовах спраўна гаварыў. І ўсё ў Пятра было добра. І здароўе, і каханне, і гаспадарка. Заможны ён быў, але пра грамаду сваю не забываў. Траціну ўсіх заробкаў на тое, каб ладзіць дарогі, масты ці на іншыя агульныя патрэбы аддаваў і на нямоглых, якія самі зарабіць не маглі. Ведаў ён, што талент у гаворцы яму дадзены, каб людзей радаваць, карысць ім прыносіць, а не каб грошы хаваць ці сябе перад усімі выстаўляць. За гэта не толькі багацця меў гандляр Пятро, але і павагу кожнага. Але была адна бяда ў Пятра. Не было ў іх з жонкай дзяцей, а дзяцей Пятро любіў і бедаваў за таго, што іх не мае. І надумаў Пятро да сябе ў хату казу запрасіць, каб яна ў сям'ю дзетак і шчасця прынесла. Сустрэў раз Пятро казу, ды і кажа: «Чуў я, што ты шчасця ў дом прыносіш. Зайдзі, пасядзі ў нас на слоне. Зачакаліся мы з жонкай дзетак малых». «А што?» – кажа каза. «Чалавек ты добры, прыстойны, чаму б і не пасядзець? Адчыняй хату». Зайшлі яны ў хату, а Пятро казе: «Можа, квасу вып'еш з дарогі?» «Добра, квасу вып'ю і адразу пайду, бо справаў яшчэ шмат маю, не магу затрымлівацца», – адказвае так каза. Наліў Пятро квасу, ды пытаецца: «Дык, можа, ты чаго з'ясі? Мая жонка добрую куцю з мёдам гатуе». «Добра», згадзілася каза, «куцю я ніколі не ела, то пакаштую». Паставілі куцю перад казой, а Пятро байкі ёй баіць. Пра жыццё, пра свет. А каза заслухалася, ды і забыла, што трэба ісці. Зусім загаварыў яе Пятро. Сядзіць каза, Пятра слухае, ды куцю есць. А як толькі даядае, жонка новай куці лыжку падкладае. Так і засталася каза ў Пятра ў хаце. Сонца бачыць, няма казы, ды і пайшло да сябе да хат. Не стала каму сонца падганяць, таму дні сталі каротенькімі, а ночкі доўгімі-доўгімі. З-за таго, што каза не хадзіла, не скакала па лясах і агародах, трава пачала жоўкнуць, лісце ападаць, і прыйшла на зямлю восень, а за ёй і зіма.
Холадна стала, і замест дажджу пачаў падаць снег. Дзіўна ўсё гэта было людзям бачыць, бо ніколі яшчэ на зямлі не было зімы. Раней толькі лета і было. Пачалі людзі збірацца ды раду радзіць, што ім рабіць далей і як ім казу шукаць, каб яна лета вярнула. Апрануліся яны ў кажухі, каб быць падобнымі на казу. Зрабілі зорку нашу беларускую васьміканцовую заместа сонца і пайшлі па хатах шукаць, дзе каза спынілася. Каб развесяліць, калі яна стамілася, альбо дапамагчы, калі не можа сама ўстаць. З хаты ў хату ходзяць, каляду ўводзяць, казу шукаюць, у людзей пытаюць. Да кожнага, як зойдуць, людзі дзякуюць, што яны казу шукаюць, падарункі розныя даюць. І прыйшлі калядоўшчыкі да Пятра. А ён з казой за сталом байкі ёй бае, а жонка казе куцю падкладае. У хаце дастатак і шчасця. Разам з імі за сталом сядзяць, куцю ядуць, Пятра слухаюць. Зайшлі людзі, толькі пачалі казаць, а Пятро ім: «Добры дзень вам, госцікі! А што вы так прыйшлі? Ці, можа, казу нашу павесяліць? Бачыце, каза стамілася, можа, развесяліце яе як? Давайце песню ў славу казе, разам заспяваем. Го-го-го, каза, го-го-го, шэра!» Панеслася па хаце. Бачыць Пятро, спадабалася песня казе. Зараз будзе выходзіць з хаты. Тады Пятро кажа: «Дзякуй вам, людзі, што прыйшлі да мяне ў хату. Каза ў мяне ў гасцях, таму дастатку і шчасця многа маю. То я ім з вамі падзялюся. Даставайце свой мех». І аддаў Пятро людзям траціну шчасця і дабра. Абрадаваліся калядоўшчыкі і пайшлі па хатах. А каза кажа: «Не пашкадаваў ты шчасця для людзей. Добры ты, гаспадар, то я яшчэ ў цябе пасяджу». І яшчэ каза засталася, пакуль дзеткі малыя не з'явіліся. А як нарадзіліся ў Пятра з жонкай дзеткі? 2 дочкі і 2 малюпахі-сыночкі. Развіталася каза з Пятром і пайшла іншым людзям шчасце і дабрабыт несці. Каб каза прыходзіла, ставяць людзі на каляды куцю, бо вельмі каза куцю з мёдам любіць. А як завітае каза да каго ў госці, ды ўбачыць, што не дзеліцца сваім шчасцем гаспадар з людзьмі, пакрыўдаваць і адысці можа. Таму і стараюцца ўсе як могуць дагадзіць казе і калядоўшчыкам, каб шчасце ў іх хаце затрымалася.